Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. 18-й тур Макслайн першай лігі працягваецца ў маладзежня, дзе на мясцовым гарадскім стадыёне мясцовы ж футбольны клуб «Маладзежна 2018» прымае футбольны клуб «Вална» з Пінска. Будзем глядзець за цікавай гульнёй супернікаў, якія знаходзяцца прыкладна ў сярэдзіне турнірнай табліцы. «Вална» з 29 пунктамі займае 7-е месца, «Маладзежна» з 25 знаходзіцца на 10-й пазіцыі. Потым ужо па ходзе гульні пагаворым пра тое, як праходзіць гэты тур. Ну а пакуль у нас вітанне каманд, судзейскіх брыгад, поціскі рук таксама і паміж трэнерамі, як па правілах значыцца адбываюцца. Ну і адразу скажам, што брыгада сталічнага арбітра Яўгена Наумова сёння працуе на гульні. Дапамагаюць яму ў полі Дмітрый Загарэльскі з Оршы і Сергей Никоненко з Заслаўя, чацвёрты арбітр Сергей Матусевіч, які прадстаўляе «Маладзежна». Інспектор сустрэчы магілеўчанін Вячаслав Калачынскі. Ну і мы рыхтуемся да пачатку сапраўды цікавай гульні. І у нас у гэтым матчы зусім розныя супернікі, насамрэч. «Маладзежна», якое за лета летні палову складу змяніла, Юрый Пунтус такую маленькую рэвалюцыю стварыў у горадзе Сонца. І «Вална», якая за ўсё акно рэгістрацыі падпісала толькі аднаго футбаліста, і тое таго, якога планавалі падпісаць яшчэ ўзімку. Гэта Ілля Сідро. Ён сёння ў стартавым складзе, цэнтральны абаронца, які знаходзіцца ў арэндзе з брэсцкага «Дынама». Але пра склады будзем размаўляць ужо пасля стартавага свістка. Ну а пакуль мяч бяруць сабе футбалісты «Валны», якія ў гэтым лёсаванні за мяч ўсё ж такі выйгралі. Ўсё ж такі дакладны бок манеткі абралі. Ну і першапачаткова, што мы з вами зробім, гэта пазнаёмімся. На гэтым матчы сёння для вас працуе каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Вітаем усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ, і будзем глядзець за цікавым матчам, хаця не ў самае лепшае надвор'е, і з другой спробы вымушаныя пінчукі пачынаць, бо хтосьці занадта рана забег на чужую палову поля. І у нас першы аут у гэтым матчы зарабляюць адразу на першых секундах футбалісты «Валны». Далёкі закід у бок Дмітрыя Мацяша, але таго адцясняе ад мяча Уладзіслаў Русакоў. Прабяжымся па складзе «Маладзежна» адразу на правах гаспадароў. Яны першыя. Першы нумар галкіпер традыцыйна Даніла Трацяк. Ён выйграў у першыя палове сезона канкурэнцыю у Даніла Пярова, які паехаў у Смаргонь. Ну а Трацяк, як ужо мясцовая легенда, насамрэч застаўся ў «Маладзежне» і бароніць вароты сваёй каманды. У полі яму дапамагаюць 8-й Дмітрый Велісевіч, 9-й Ягор Шмараў, 12-й Дзяніс Гружэўскі, 14-й Ілля Коваль, 15-й Андрэй Альшанік, 20-й Павел Клянё, 23-й Александр Катляроў, 25-й Уладзіслаў Русакоў, 49-й Іван Чарных, 78-й нумар у Фёдора Салаўя. Што цікава, толькі 5 футбалістаў з гэтага стартавага складу, менавіта з палявых, пачыналі сезон у складзе «Маладзежна», а 5 чалавек з гэтага ж самага стартавага складу далучылася да каманды улетку. Ну а пакуль атака «Валны». Віталь Кібук, супраць яго Александр Катляроў, два вопытных футбаліста, якія многа пагулялі па вышэйшым дывізіёне. І гуляе Кібук на свайго партнёра Палхоўскі, далей на Кібука, і атрымлівае мяч Яраслаў Арашкевіч. Ну і па складзе «Валны» прабяжымся. Нагадаем, што галоўны трэнер футбольнага клуба «Маладзежна» Юрый Пунтус. І будзем глядзець за тым, як яго новая перабудаваная каманда будзе заходзіць у новае другое кола. Першае, насамрэч, не так яскрава, не так увось момант у «Валны». Прабівае па варотах Дмітрый Мацяш, але ж не трапляе ў створ. Было небяспечна, было цікава. І будзем глядзець за тым, як каманда Юрыя Пунтуса, новая, перасабраная, пойдзе ў новае другое кола. Але першае чаканне ні заўзятараў, ні кіраўніцтва клуба і горада не спраўдзіла 10-е месца ў турнірнай табліцы. Ну, гэта зусім не тое, на што разлічвалі маладзечанцы на пачатку сезона, калі каманда
вярталася ў першую лігу з эліты. Што тычыцца Валны, то наступны стартавы склад. Станіслав Ліцко, 12 нумар, сёння абараняе вароты каманды гасцей. У поле ему дапамагаюць другі Даніл Пракапчук, 7 Азам Раджабов, 8 Артём Уласаў, 10 Максим Грачыха, 15 Віталь Кібук, 17 Кирилл Палховский, 21 Антон Суша, 33 Ілля Сідро, 91 Дмитрий Матяш, 97 Ярослав Арашкевич. Андрей Прокопюк, галоўны тренер футбольнага клуба «Волна». Што тычыцца «Волны», то паляпшаецца ситуация на пачатку другого кола. У адрозненне таго, што было на пачатку чэмпіянату, доўга «Волна» шукала выхад на гэтую пераможную сцежачку, але ж другую палову кола даволі упэўнена пінчукі правялі і здолелі ўзняцца ажно на 7-е месца. Але задача у каманды стаць вельмі сур'ёзная, як і ў маладзечна, таму другое кола таксама на многія пытанні будзе адказваць. Ну і гэты адкрываючы для каманд матч, ён таксама пра многае можа сказаць. Што тычыцца сустрэчы першага тура, то 4 красавіка каманды гулялі ў Пінску, і тады маладзечынцы святкавалі мінімальную перамогу. Ясін Бара адзначыўся забітым голам. Ясін Бара, які ўжо не гуляе за маладзечна, ён бароніць колеры Салігорска. Ну і тады Максим Грачыха за 3 хвіліны да прапушчанага пінчукамі гола не здолеў забіць пенальці. Ну, у нас тым часам разгуляла вуглавы «Волна», прабіваў па варотах Максим Грачыха, але блакуецца гэтая спроба. Альшанік, скідка пятка, але гэта скідка дакладна на нагу Максиму Грачыху, які аддае мяч на Данілу Пракапчука, і Пракапчук адразу разварочвае атаку праз Арашкевіча. Мацяш зараз пяткі спрабуе гуляць, але штосьці сёння пятачкі у нас не атрымліваюцца ні з аднаго, ні з іншага боку. І будзем глядзець мы за працягам атакі пінскай каманды. Перавод на Кібука, але там Іван Чарных першы на мячы. Чалавек, які, дарэчы, нядаўна забіў свой дэбютны гол у цішотцы маладзечынцаў, зрабіў гэты малады абаронца гэта ў вароты Смаргоні. Ну, у нас тым часам разгортваецца атака. Іван Чарных расстрэльвае ў штрафную, але адбіваюцца пінчукі. Катляроў на падборы. Катляроў. І перагуляў яго Ілля Сідро у барацьбе. Вось Александр Катляроў, які сезон пачынаў у Астраўцы, здолеў нават 1+1 аформіць. Будзе падаваць у штрафную, зноў жа трапляе ў маладога абаронцу брэсцкага «Дынама». І зноў зарабляе аут на карысць сваёй каманды. Цяпер яго будзе выконваць уже Андрэй Альшанік. А гэта значыць што? Гэта значыць будзе закід у штрафную. Много там футболістаў у зялёным. Альшанік закидывае мяч па-за межы поля. Удар ад варот. Ну і што тычыцца 18-го тура, ён у нас ідзе падчас тыдня. Насамрэч распачаўся учора, 5 жніўня, і адбылося гэтага самага 5 жніўня 5 сустрэч. Такая вось магія лічбаў. Салігорск мінімальна перамог СКА 19-38. Ілля Сень на 29-й хвіліне адзіны гол у тым супрацьстаянні забіў. Мінская «Дынамо» БДУФК дома саступіла лідзе 1-2. Захар Дятлаў, Дмітрый Вашкевіч аўтары галоў у вароты дынамаўцаў. Дмітрый Леантюк адзначыўся у вароты лічан. Надалей «Юнік Клаб Смаргонь» 2-0. Дубль расійскага нападаючага Владимира Попова. Мы побачылі. Астравец Асіповічы 2-0. Нават не падача, удар здалёк, але ж ідзе мяч па-за межы поля. Александр Федосенко, Роман Давыскіба аўтары забітых галоў. Таксама Андрэй Хаджыў напрыканцы сустрэч атрымаў чырвоную картку. Ну і там насамрэч яшчэ некалькі матчаў дыскваліфікацыі, хутчэй за ўсё, Хаджыў атрымае. Ну, адкрываюся тур. Мы ідзем так знізу ўверх.
Ніякага тут парушэння правілаў не бачыць. Евген Наумов мяч адразу згуляў Кирилл Палхоўскі, што дэманструе арбітр, але потым ужо патрапіў у ногі суперніку. Ну і ў матч адкрыцця нашага другога кола адбылася міні-сенсацыя у бітве лідараў турнірнай табліцы наверсе. Ніва з Доўбізна была мацнейшая за Слуцк з лікам 2-1, і ў тым матчы на поле з'явіўся 40-гадовы Сергей Канцавы, які 3 гады таму скончыў кар'еру, будучы футбалістам дзяржынскага Арсенала. Але ж не самая лепшая сітуацыя з траўмамі, дыскваліфікацыямі ў Нівы, і прыйшлося Паўлу Еўсеенку нават свайго асістэнта пераапранаць для таго, каб дапамагаць сваёй камандзе. Адбываецца ўжо 3 гульні у нас з вамі зараз. Першымі сённяшні гульнявы дзень распачалі БТ-2 і Бумпрам. У гэтай сустрэчы ідзе 38-я хвіліна. Глеб Вяршынін на пачатку у дэбюце гэтай сустрэчы забіў вароты барысаўчан. Там 1-0. Маладзечна Вална, той матч, які мы з вамі назіраем. 10-я хвіліна 0-0, Орша Гомель 2, таксама прыкладна 10-я хвіліна і таксама 0-0. Нас з вамі Вална разгортвае сваю атаку, а 18:30 праз 21 хвіліну у нас з вамі распачнецца яшчэ адна сустрэча Макслайн першай лігі паміж Слонімам і Мінскам 2. Будзем глядзець, як сенсацыйны Слонім будзе абараняць свае дасягненні ў першым коле. Небяспечны момант зараз узнік у Валны, але ж не атрымалася у Дмітрыя Мацяша перагуляць Данілу Трацяка. Трацяк яшчэ без парушэння правілаў здолеў нейтралізаваць свайго суперніка. Таму спакойныя зараз маладзечанцы, хаця, ведаеце, у бліжэйшых аптэках, магчыма, колькасць валідолу і паменіла. А нас тым часам плюс 35 на вуліцы. Вельмі сур'ёзны іспыт для футбалістаў. Таму, як сведчыць з правілаў, як сведчыць з рэгламенту, каманды прыкладна на 25-й хвіліне і прыкладна хвілінцы на 70-й атрымаюць права на вадапой. Як мы добра завучылі гэтую фразу на чэмпіянаце свету, Hydration Break, з плюс 32 градусаў па Цельсію на вуліцы уводзіцца гэтая норма і ў чэмпіянаце Беларусі. Тым часам Александр Катляроў рыхтуецца увесці мяч у гульню, просіць партнёраў адкрывацца пад перадачу. Вось Ягор Шмараў прымае на край, прайграе барацьбу Віталю Кібуку, але ж Катляроў вяртае яму мяч, але не здолелі маладзечанцы гэтым перахопам скарыстацца. Зноў жа Вална з мячом, і будзем глядзець мы за далейшымі падзеямі. Разгортваецца атака Валны, але Максім Грачыха з мячом не здолеў сустрэцца і выбівае яго па-за межы поля, каб хаця б аут атрымаўся для суперніка. Не ўдар ад варот, усё ж такі аут з такой дыстанцыі гэта не такая небяспека. Парушэнне правілаў з боку гульцоў Валны фіксуе арбітр, і будуць маладзечанцы уводзіць мяч у гульню, але трэба перад гэтым пазбавіцца мяча нумар 2, што і робіцца зараз. Александр Катляроў каля мяча. Спрабуе гуляць на Івана Чарных, той пад прэсінгам вяртае на вопытнага футбаліста, які сёння справа ў абароне дзейнічае. І разгортваецца левым краем атака маладзечна. Альшанік
Перадача на Федора Салаўя. Футболіст з России. Ну і ось знову ж Александр Котляров. На Альшаніка. Все ж таки не на Альшаніка, на Велісевіча. Альшанік на позиції центрального нападника дзейнічаў. Мяч атрымаў, але не здолеў з прэсінгам супернікаў справіцца і перавесці мяч у вароты. Але ж маладзечанцы зноў жа выходзяць з абароны. Владзіслаў Русакоў, футболіст дынамаўскай школы. Клянё. Прастрэл не праходзіць. Чарных дапрацаваў. Зноў жа Клянё. Удар па варотах здалёк. І сыходзіць мяч па-за межы поля. 13-я хвіліна. І будем глядзець мы за далейшымі падзеямі. Валодаюць мячом Пінчукі. Раджабаў. Скінуў на партнёра. Сідро. Дарэчы, цікавую пазіцыю зараз Ілля займае у апорнай зоне. Хаця наміналі цэнтральны абаронца. Але гэта насамрэч лёгкая перабудова. Перавод ад маладзечанцаў тым часам на Александра Котлярова. Той падае ў штрафную, але ніхто гэтую падачу не здолеў перавесці ў бок варот. Занадта высока атрымалася. Яшчэ адна спроба ад маладзечна. Станіслав Ліцко зараз забірае мяч у рукі. Поляцела по трибунах Мола-Мола. Падтрымліваюць сваіх зялёна-белыя. Мы будем глядзець за працягам нашай з вами гульні. Аут на карысць маладзечна. Закінуты мяч у бок Клянё. Клянё здолеў яго ў полі захаваць, прастрэліць, але ж скарыстацца такім падарункам не здолеў ніхто з партнёраў, хаця пазіцыя была будь здаровы. Цяпер вуглавы на карысць маладзечна. Дмітрый Велісевіч пайшоў гэты стандарт выконваць. Альшанік моцна страляе ў штрафную, але кудысьці туды да аўтобусаў і да хлопцаў, якія на каробцы ў футбол гуляюць, але робіць гэта Альшанік рыкашэтам праз суперніка. І будзе ў нас яшчэ адзін вуглавы. Рыхтуемся да другога стандарта. Каля ворот гостей подача, але ж адбіваюцца Палішукі. І прычым адбіваюцца так, што могуць выйсці зараз у атаку. Але тут Александр Котляров надзейна сочыць за тым, што адбываецца каля сваёй штрафной. Але Данілу Трацяку такія свечкі над штрафной лепш не запальваць, бо хутка з такімі свечкамі заўзятары маладзечна пойдуць у бліжэйшую царкву, каб запальваць свечкі за надзейнасць абароны маладзечна. Ну, у нас тым часам аут на карысць маладзечанцаў. І Андрей Альшанік закидывае мяч хутенька ў штрафной, пакуль усе там разбіраюцца, штосьці вырашаюць з лайнсменам. Яшчэ адна падача. І ўсё ж таки не атрымліваецца далёкі стрэл. Велісевіч. Котляров мяч просіць, але Велісевіч
спрабуе закінуць зноў у штрафную, але там ні Клянё, ні Шмараў, ні той жа Альшанік да мяча не паспяваюць. В прынцыпе, цікава глядзець за тым, як Юрый Пунтус выбудоўвае у маладзечні такую взаемазамяняемую сістэму. І Люцко адпраўляе мяч наперад. Пакуль што ў нас няма розніцы перабудоваць і стабільнасць. 0-0, 18-я хвіліна. Ну і пінчукі у сваю атаку збіраюцца. У нас традыцыйна ў каментарах узнікае моўнае пытанне, вална ці хваля. Але ўсё ж такі узнікае момант каля варот маладзечна, але нават становішча па-за гульнёй не перашкаджае Данілу Трацяку зарабіць якісны добры сейф і зарваць авацыі з трыбун. У нас моўнае пытанне ўзнікае, ўсё ж такі вална ці хваля. Але, шановне гаспадарства, тут мы карыстаемся прынцыпам, што афіцыйна пінская каманда ва ўсіх дакументах, па ўсіх юрыдычных нормах называецца менавіта «Вална». Правяралі ўжо не раз гэтую інфармацыю з пункту погляду юрыдычнага. Таму давайте пакінем такі варыянт, але калі хваля атак ад валны зваліцца на вароты маладзечна, ну мы не засумуем. А калі хваля галоў у матчы маладзечнай валны намі будзе пабачаная, то мы толькі парадуемся. Таму будзем рабіць так, а не гэтак. У нас тым часам працягваецца гульня, працягваецца яна пад дыктоўку менавіта гаспадароў, і Александр Катляроў аддае перадачу на Владислава Русакова. Русаков далей на Чарных, то есть зноў жа на Русакова, зноў Чарных. Велісевіч. І зноў яго фірмовы гэты закід у штрафную не праходзіць, але падбор за Альшанікам. Альшанік скідае на партнёра, Гружэўскі да мяча не паспявае. Але ж там рыкашэт ад футбаліста валны і яшчэ адзін корнер. Мы з вами пабачым каля варот піншукоў. Пакуль што палішукі у нас адаптуюцца. Ну а БТ-2 у сваю чаргу забівае ў вароты Бумпрама перад сыходам на перапынак. У барысаўчан сваім голам адзначыўся Ігнат Куімаў. Падача, удар па варотах. 1-0 робіцца лік на 21-й хвіліне. Маладзечна усё ж такі канвертуе свае атакуючыя намаганні ў гол. 1-0 на карысць гаспадароў нашай сённяшняй сустрэчы. І маладзечна уплотную подцягваецца да валны ў лайв-табліцы. Таму будзем глядзець за працягам гульні. 1-0, 21-я хвіліна. Ну і гэты чарговы вуглавы стаў шчаслівым для гаспадароў. Гідрейшн брейк у нас адбываецца. Ну і чакаем аб'яўлення, хто ж там усё ж такі стаў аўтарам гэтага галявога удару. Падалося мне, што гэта Ілля Коваль, але ж будзем чакаць дыктара маладзечанскага стадыёна. А пакуль футбалістам адпачнуць, папіць вады. Ну, а пакуль адпачываюць каманды, папілі вады, атрымалі парады ад трэнераў. Вось гэтыя перапынкі на вадапой у нас часцяком выкарыстоўваюць менавіта як невялічкія тайм-ауты. Усё ж такі ў футболе такога паняцця няма. Але маладзечна перад гэтым гідрейшн брейкам
здолела забіць. Дакладна галявая перадача на карысці Дзяніса Гружэўскага. Ну, аўтар гола, здаецца, Ілля Коваль, але будзем чакаць. Глядзім далей. За працягам сустрэчы разгуляла мяч вална з цэнтру поля. Раджабаў. Перадача наперад, але там гучная Данілы Трацяка. І галкіпер забірае мяч пад свой кантроль. Мола-мола па трыбунах. Русакоў на Катлярова гуляе. Той далей на партнёра. Чарных. Збіваюць з ног Івана. Парушэнне правілаў. Ну а яшчэ адным футбалістам у гэтай камбінацыі быў Фёдор Салавей. Альшанік спрабуе мяч закінуць далей наперад. Трапляе ў суперніка. Велісевіч на падборы. Русакоў наперад гуляе, але там Станіслав Ліцко вельмі надзейна дзейнічае. І памыляюцца Палішукі пры выхадзе з абароны. Велісевіч. Закід у штрафную. Палхоўскі першы на мячы. Добра. Зараз спрабаваў перагуляць сапернікам Максім Грачыха, але Павел Клянёў у падкаце. І вуглавы на карысць Маладзечна. Яшчэ адзін. І жоўтая картка для Кірыла Палхоўскага. Тут хутчэй за ўсё за эмоцыі. За лішнія, ці нават за адкідку мяча. Але факт ёсць факт. Жоўтая картка першая ў нашым матчы дэманструецца цэнтральнаму абаронцу пінскай каманды. Андрэю Пракапюку, яго футбалістам трэба штосьці рабіць, штосьці прыдумляць. Маладзечынцы пакуль што танкам едуць па суперніку. Падача. Палхоўскі яе здымае. А вот не Палхоўскі. Кібук прыйшоў у абарону. Зноў жа Кібук чапляецца за гэты мяч. Кібук адпраўляе мяч наперад. Зноў жа там Александр Катляров і Даніла Трацяк, якія добра адгуляліся паміж сабой. Дмітрый Мацяш ужо нават не пабег. Паглядзім, што ў нас адбываецца у паралелі. Орша і Гомель-2 пакуль што заўзятараў галамі не радуюць. Адна жоўтая картка у гэтым матчы. Леса, асноўнае гаспадарства. Што я вам скажу? Усё ж такі не Ілля Коваль, а Ярослав Арашкевіч у свае вароты адпраўляе мяч у гэтым эпізодзе з галявым. Для Маладзечна вуглавым Грачыха прабівае, але паралельна створу варот. І будзем глядзець мы за ударам ад варот Данілы Трацяка. Перахапілі мяч футбалісты пінскай каманды. Ну і шукае вална сваю атакуючую хвалю, але пакуль што маладзечынцы вытрымліваюць малюнак гульні. Дакладна працуюць па ўсіх зонах. Ну і той жа Віталь Кібук і Дмітрый Мацяш зусім не заўважныя ў нашай гульні. Толькі што Максім Грачыха спрабуе штосьці прыдумляць, але ж і яго крэатыву пакуль што не хапае. Плотна маладзечынцы дзейнічаюць, нават пяцёрку абаронцаў садзяцца. Ну і вось такая пераходная фаза ў атаку. Зараз адразу 3 чалавекі ў штрафной. На яе межах. Чарных прабівае па варотах. Робіць гэта дакладна ў рукі Станіславу Ліцко. Галкіпер моцна мяч наперад адпраўляе, але не чапляецца там ніхто за яго з партнёраў. Спрабаваў нас выбегчы
Артём Уласаў, да рэчы, былы футбаліст Маладзечна. Уласаў таксама на калісьці родным для сябе стадыёне зусім не заўважны. Але, можа, тут трэба з'яўлення Ягора Нікіпаронка, які таксама калісьці быў любімцам маладзечанскай публікі. Перахоп ад гаспадароў поля. І выходзяць з абароны маладзечанцы, сачылі за тым, ці ўздымецца на ногі партнёр Чарных. І гуляе назад на Александра Котлярова. Пазіцыйна будзе Маладзечна шукаць шчасця. Ну і Андрэй Пракапюк выходзіць да броўкі, штосьці падказвае сваім хлопцам. Трацяк. Моцна наперад знаходзіць Альшаніка. Той з Велісевічам адгуляўся, але тут Палхоўскі. Вольная зона для Віталя Кібука. Нельга яму столькі прасторы даваць. Кібук прастрэльвае, але ж там паспеў скласціся Даніла Трацяк і не дазволіць Мацяшу ўжо ў пустыя вароты перавадзіць мяч. Добрая атака зараз. Праваліліся у абароне маладзечанцы. Ну і Віталь Кібук прачытаў далёкі сыход Александра Котлярова. Застаўся бліжэй да варот суперніка. Ну а той жа Русакоў і Коваль яшчэ і завалілі лінію па-за гульнёй. У нас тым часам Іван Чарных з мячом сустракаецца ў цэнтры. Ляціць на сваіх хуткіх нагах бліжэй да валодання суперніка. Зарабляе аут на карысць сваёй каманды. І зноў маладзечанцы мячом валодаюць, шукаючы варыянт для контрвыпаду. Закід на Шмарова. Але там Кірыла Палхоўскі дзейнічае надзейна, але выбівае неяк наабум гэты мяч. Ну і вось праз край правы спрабуюць маладзечанцы сваю атаку разгарнуць. Тут Кібук прыходзіць дапамагаць. І пакуль што вось Яраслаў Арашкевіч насамрэч выглядае найслабейшым гульцом у складзе сваёй каманды. Многа праз яго край менавіта праходзіць небяспекі. Но маладзечанцы так вось расцягваючы краі на цянькі шукаюць падыходы да варот супернікаў. Чакаем мы чарговай атакі з боку гаспадароў поля. Павел Клянё вядзе барацьбу за мяч. І удар ад варот. Удар ад варот мы з вами пабачым. Станіслав Ліцко рыхтуецца мяч у гульню ўвесці. Адпраўляем моцна на Кібука. На падборы добра пінчукі зараз гуляюць. Рашкевіч. І на Пракапчука гуляе Яраслаў Палхоўскі. І зноў Даніла Пракапчук у цэнтр. Не атрымліваецца там хутка атаку разгарнуць, но валодаюць пінчукі мячом. Сідро. Усё вышэй і вышэй ён пачынае гуляць. А от ужо Антон Суша пайшоў страхаваць партнёра у апорнай зоне. Ілля Сідро ўжо на пазіцыі васьмёрцы дзейнічае. Але Суша і Сідро такія вось узаемазамяняльныя паміж сабой хлопцы. Суша нават трэцім цэнтральным абаронцам садзіцца пры пачатку атакі, даючы магчымасць Даніле Пракапчуку стварыць шырыню
Бліжэй да правага краю. Вось зараз ён мяч атрымлівае. Аддае перадачу на партнёра. Прастрэльная перадача надалей ад Азама Раджабова, які вельмі высока ўзняўся, але ж толькі вуглавы на карысць Валны, хаця мы ўжо бачылі гол менавіта з гэтага стандарта. Глядзім далей. Рыхтуецца у Пінчукоў стандарт. Падача на далёкую стойку. Там Ілля Сідро. Няўдалая скидка. І Андрэй Альшанік бяжыць за мячом да апошняга, але выходзіць з варот Станіслав Ліцко і нічога не дае зрабіць свайму візаві. Гружэўскі за мяч зачапіўся і нібыта на адбой адпраўляе яго па-за межы поля. Але робіць гэта рыкашэтам ад суперніка. Распачалася у нас сустрэча ў Слонімі. Слонім Мінск-2. Ну і пакуль што няма галоў яшчэ і ў матчы Оршы. БТ-2 і Бумпрам гуляюць пакуль што выніковую нічыю 1-1. Маладзечна выйграе ў Валны. Удар здалёк. Ліцко спакойна мяч у рукі забірае. У нас тым часам Азам Раджабаў. Перадача на Максима Градчыху. Градчыха далей наперад. Мацяш уключае ногі. Мацяш супраць яго Коваль. Мацяш прабівае па варотах. 1-1. Дмітрый Мацяш. Нібыта электрычка, якая сюды да Маладзечна часцяком прыязджае. Прабег паўполя. І зраўняў лік у гэтай сустрэчы. Адзначым, у прынцыпе, усю атаку. Раджабаў добра знайшоў Градчыху. Градчыха проста пульнуў мяч наперад. Ну а далей усё зрабілі хуткія ногі Дмітрыя Мацяша, які праляцеў палову поля, збег ад Іллі Коваля, збег ад іншых абаронцаў і зрабіў лік 1-1. Ведаеце, Дмітрый Мацяш гэта як калабок. Я ад бабулі сышоў, я ад дзядулі сышоў, я ад Іллі Коваля сышоў і мяч у вароты адправіў. Таму 1-1 у нас у супрацьстаянні Маладзечна і Валны. І будзем глядзець за працягам, будзем глядзець за тым, як маладзечанцы ў першую чаргу адрэагуюць на гэтыя лічбы на табло, бо ціснулі гаспадары, а супернік нібыта ў першы раз за матч вылез з абароны, вылез на палову поля суперніка менавіта з пункту погляду атакуючага і здолеў забіць. Але гэта палешукі, гэта нашчадкі партызан, яны добра ведаюць, што такое доўга сядзець у лясах, балотах, а потым выйсці, кальнуць і зноў жа пайсці да сябе, зноў жа заняць абарону. Ну і Дмітрый Мацяш чарговы раз адзначаецца у матчах Пінскай Валны. Насамрэч, страшна было б глядзець, што было б, калі б Дмітрый Мацяш перад пачаткам сезона абраў дзяржынскі Арсенал, а не Пінскую Валну. Для гэтага нападаючага гол становіцца 11-м у сезоне, і Дмітрый Мацяш на 4-е месца ў спісе бамбардзіраў выходзіць, абыходзячы Кірыла Сідарэнку з Бумпрама. Ну і зараз нібыта выклік свайму візаві кідае Дмітрый Мацяш, мол, глядзі, Кірыл, мы гуляем летне паралельна, я забіваю, ты не. Таму падтрымлівай нашу бамбардзірскую гонку. Максим Градчыха зарабляе асіст. Што тычыцца, дарэчы, Дмітрыя Мацяша, то ў чэмпіянаце яго галявая серыя складае ўжо 5 матчаў. Быў яго невялічкі перапынак на кубак, але там Валну проста змялі прадстаўнікі яшчэ адны палескага рэгіёну. Мазырская Славія 5-0 у Пінску. У палескім дэрбі, ну, ніякіх шансаў не пакінула прадстаўнікам першай лігі. Дарэчы, што тычыцца Максіма Градчыхі, то
З 19 чэрвеня мы не бачылі ад гэтага футбаліста ніякіх выніковых дзеянняў. Тады ў яго была 4-матчавая серыя з галамі ці то асістамі. І будзем глядзець мы за далейшымі падзеямі. 38-я хвіліна ў нас ідзе. Ну і хтось з піншукоў. Ярослав Арашкевіч, які атрымліваў дапамогу ад медыкаў, зараз чакае сваю хвіліну для таго, каб вярнуцца на футбольнае поле. Ці ўсё ж таки не вярнуцца. Замена у нас адбываецца у складзе Валны якраз. Ну і ўсё ж таки не Арашкевіч атрымліваў дапамогу. Атрымліваў яе Віталь Кібук. Не здолеў ён гульню працягнуць. Ягор Никіпаронак. Замест яго яшчэ адзін любімец былы маладзечанскіх трыбун з'яўляецца на полі цяпер ужо у цішотцы Валны. Ну і паглядзім, як Никіпаронак сёння правядзе матч супраць сваёй былой каманды. Ну і вось краі у Валны, краі менавіта атакі, такія ностальгічныя для маладзечанскага заўзятара. Никіпаронак, Уласаў. І будзем глядзець за тым, што гэтыя хлопцы пакажуць у нашай сённяшняй гульні. У яе працягу 40-я хвіліна у нас хуценька распачнецца. І разгортваецца у нас чарговы пазіцыйны наступ маладзечна. Доходит мяч до Ивана Чарных. Прострельная передача. И в угловым. Хотелось сказать, як такое не траплять, але суперники зараз выбивают мяч па-за межы поля. И будем глядеть мы за чарговым вугловым каля ворот Валны. Один ужо прывёў да забітага гола. Ну і Павел Клянё цікава зараз сябе паводзіць у валоданнях Станіслава Ліцко, які мяч у рукі забірае. Да апошняга, да падачы Павел Клянё папраўляў амуніцыю. Потым, перад тым, як партнёр вырашыўся ўсё ж таки падаць, узняўся і галкіперу закрыў абзор. Никіпаронак. Падача і залятае мяч у вароты. Якая прыгажосць зараз ад Валны. На бліжэйшай стойцы знаходзіць Ягор Никіпаронак партнёра. Максим Грачыха. Што ж ты будзеш рабіць з гэтым чарадзеем? Максим Грачыха свой гол ўсё ж таки знаходзіць. 2-1 на карысць пінскай Валны. Подключыўся, адправіўшы мяч у вароты з бліжэйшай стойкі, перакінуў Данілу Трацяка і зрабіў лік 2-1. Пераварочвае Вална гэтую гульню з галавы на ногі, з ног на галаву. І ведаеце, калі б мне хвілінак 20 таму сказалі, што на 41-й Вална будзе весці ў ліку, я б не паверыў з тым, як маладзечна ціснула, з тым, як піншукі сядзелі ў абароне. Але гэта футбол, усё змяняецца за секунды. Вось ведаеце, Родры ўжо збіраў чамаданы ў Мадрыд, але у апошнія імгнення прыйшла Барселона і, здаецца, Родры ўжо на поўдзень Іспаніі чамаданы збірае. Вось так і тут, здаецца, маладзечна яшчэ хвілінак 20 таму упэўнена вяло гульню. Ну а вось дзве вылазкі суперніка і 2 галы. Атрымайце, распішыцесь. І Ягор Никіпаронак зноў жа ў атаку ляціць. Адразу мяч адпраўляе ў штрафной, але Дмітрый Мацяш
становішча па-за гульнёй знаходзіўся. І таму не паскараўся да гэтага мяча. Ну а мы далей глядзім за маладзечанцамі. Трэба пад началеннем Юрыя Пунтуса прачынацца. Зразумела, спякота, зразумела, што чацвер не самы тыповы дзень для гульні, пры тым, што у выходныя працягваць нас такі вось, ведаеце, для першай лігі міні-еўракубкавы этап. 3 гульні за тыдзень. І ўсім трэба гэты перыяд неяк выносіць, пры тым, што на Беларусі стаіць, ну, такая вось афрыканская спёка. Складана ўсім, складана і камандам, і заўзятарам, і каментатарам, і трэнерам. Ну, у нас тым часам Ілля Сідро разгортвае атаку сваёй каманды, але ж выціснулі прэсінгам маладзечанцы суперніка на сваю палову поля. Там нават Ліцко вымушаны быў гульню ўступаць. І Азам Раджабаў скінуў на партнёра. Палхоўскі падключаўся. Нікапаронак. Зараз ён зноў уключаецца ў гульню. І ведаеце, вось з выхадам Ягора Нікапаронка вялікія праблемы узніклі у маладзечна. Справа ў абароне. Там усё ж такі не самы профільны Александр Катляроў. Ну, а Ягор Нікапаронак, нібыта такі вось матор каманды, уключаецца, заўсёды бегае і складае такі вось перавес на гэтым левым краі. Перавес у хуткасці, перавес у маладосці. Зараз нельга Дмітрию Велісеевичу так памыляцца. Нельга мяч страчваць у такой простай сітуацыі. Ён гэтага і не робіць. Брава, кажам маладзечанцам. І зараз Уладзіслаў Русакоў моцна мяч наперад адпраўляе. Ярослаў Арашкевіч адпрацоўвае за партнёраў. Выбачаецца за той самы кур'ёзны аўтагол. Александр Катляроў на Івана Чарных укідвае гэты аут. Чарных на дрыблінгу. Чарных! Прастрэльная перадача. Мяч коціцца па лініі і не сыходзіць па-за межы поля. Вось зараз толькі ў аут выбіваюць мяч. Маладзечанцы. Аут на карысць маладзечна мы з вами побачили. Зараз побачим стандарт на карысць Волны. Ну и у нас казали мы про то, что не так много голов, что не все забивают. Ну и вось Орша Гомель 2. 1-1, 38-43 хвилины. Максим Пашкевич и Глеб Протасеня голами обменялись. Слонім Мінск 2 до 14 хвилины. Так само 1-1. Александр Булычаў і хтосьці яшчэ невядомы забівае у Мінска 2. Толькі забіў. Гэта быў Уладзіслаў Малюцін. У нас 2-1 у Мінску на спартова-аздараўленчым комплексе Алімпійскі 1-1. І у нас яшчэ і Волна ў гэту дададзеную хвіліну ідзе у сваю атаку, але там Даніла Трацяк забірае мяч у рукі і гэтым дае фінальную кропку да падзей першага тайма. 1-1 у нас было б, калі б не забіў свой гол Максим Градчыка. Таму 2-1 на карысць Волны. Нагадаем, 21-я хвіліна. Маладзечанцы, падаючы в углавы, вымусілі памыліцца Ярослава Арашкевіча. Потым зраўнялі лік піншукі. Зрабілі яны гэта на 35-й хвіліне. Дмітрый Мацяш з перадачы Максима Градчыкі гэта зрабіў. Ну а на 41-й Максим Градчыка з перадачы Ягора Нікапаронка зрабіў лік 2-1. 15 хвілін адпачнем, адпачнуць каманды, арбітры, заўзятары і вернемся у Маладзечна на гарадскі стадыён, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на гарадскі стадыён у Маладзежна, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 сустрэчы паміж Маладзежна 2018 і Валной з Пінска. 2-1 на карысць гасцей лік пасля першай паловы. Нагадаем, Ярослав Арашкевіч на 21-й хвіліне у свае вароты мяч адправіў пасля вуглавога. 35-я хвіліна Дмітрый Мацяш з перадачы Максіма Градчыхі 1-1. 41-я хвіліна уже сам Максим Градчыха з перадачы Ягора Никопаронка робіць лік 2-1 на карысць Валны. Замены у нас, дарэчы, адбыліся ў складзе Маладзечна. Бачу я на полі Ягора Еміракова. Дакладна. Бачу я на полі дакладна Дмітрыя Ваўкаўца. Ну і будзем глядзець, каго яшчэ. Чакаем пакуль Сергей Матусевич выкладзе у нас замены. Выйшаў на поле ў складзе Маладзечна Алексей Петрусевич. Вяртання гэта у горад Сонца. Фёдор Салавей пайшоў, саступіў месца Дмітрыю Ваўкаўцу. Ну і краі абароны ў нас памяняў Юрый Пунтус, Александр Котляроў, Дзяніс Гружэўскі пайшлі адпачываць. І яшчэ адна замена, іх 4. Дзяніс Гружэўскі і Ягор Еміракова, гэта тое, што мы казалі. Владислав Русакоў саступіў месца Алексею Петрусевичу. Фёдор Салавей, Дмітрый Ваўкавец, тое, пра што мы казалі. І ўсё-такі застаўся на полі Александр Котляроў. Ягор Шмараў пайшоў адпачываць. Александр Шлёнкін на поле выйшаў. Новы нападаючы з Расіі у складзе Маладзечна. Выхаванец, як распавядала прэс-служба тэкстыльшчыка з Іванова. Ну, апошнімі сезонамі гуляў за бранскае «Дынамо». Дмітрый Ваўкавец, выхаванец акадэміі футбольнага клуба «Мінск». Сезон пачынаў у Баранавічах, у Маладзечне у арэндзе. Ну і будзем глядзець, як каманда перабудавалася, што змянілася. І я вам зараз цікавую рэч скажу. На дадзены момант Александр Котляроў, напрыклад, дзейнічае як цэнтральны абаронца. Удар здалёк ад Іллі Коваля. А гэта ўсё ж такі чарговая такая сітуацыйная перастаноўка. Коваль, Петрусевич, цэнтр абароны. Даніла Трацяк, галкіпер, нічога тут не змянілася. Котляроў і Еміракоў па краях. У апорнай зоне зараз дзейнічае Дмітрый Велісевіч. Над ім вышэй гуляюць Дмітрый Ваўкавец, Андрей Альшанік, Александр Шлёнкін і Іван Чарных і Павел Клянё, нападаючы. Вось такі склад у Маладзечна. 4-1-4-1 перабудавалася каманда Юрыя Пунтуса. Што тычыцца Валны, то тут без замен. Галкіпер 12-й Станіслав Ліцко, цэнтр абароны капітан 17-й Кірыл Палхоўскі, другі Даніла Пракапчук. Па краях гуляюць 7-й Азам Раджабаў, 91-й нумар у Ярослава Арашкевіча. Была у 97-й нумар у Ярослава Арашкевіча. Апорная зона 33-й Ілля Сідро. Над ім тройка. 10-й Максим Градчыха ў цэнтры. Артем Уласаў 8-й. Ягор Никопаронок 77-й па краях. І Дмітрый Мацяш у атацы. Валны дзейнічае 91-й нумар на яго цішотцы. І будем глядзець мы за
працягам гульні. Галоўныя трэнеры каманд Юрый Пунтус, Андрей Прокопюк, адпаведна, Маладзечна і Валны. Одна замена адбылася у Валны у першым тайме. Пайшоў з поля Віталь Кібук параз пашкоджання. І на полі з'явіўся Ягор Никопаронок, 77-й нумар. Ён менавіта і зарабіў гол нумар 2. Паглядзім насамрэч, як спрацуе рашэнне з Алексеем Петрусевічам у цэнтры абароны. А з тым часам падача. Ну і насамрэч вельмі цікавы выбар ад Юрыя Пунтуса, хаця ёсць і той жа Тимур Дубовік, які можа цэнтральнага абаронцу згуляць, ёсць і той жа Матвей Сакалоўскі на лаўцы запасных, профільны цэнтральны абаронца. Ну і пры тым, што Юрый Пунтус адразу ў перапынку па сутнасці паставіў усё на гэты новы склад. Адна замена засталася ў Маладзечна. Ну і гэтай заменай насамрэч тут проста прасіўся Богдан Леўченко. Насамрэч ён ярка дэбютаваў, забіўшы ў вароты Мінска-2. Але пакуль што Юрый Осіфавіч маладога гарадзенца трымае на лаўцы запасных. Ну вось 4 замены. Калі вы такое яшчэ бачылі ў перапынку. Альшанік прабівае, трапляе ў суперніка. Ніякай рукі тут не будзе. Як казалі ў двары, прыціснутая. Ну і Станіслав Ліцко забірае мяч у рукі, разганяе партнёраў куды падалей. І гэта значыць, што Станіслав Ліцко будзе адпраўляць мяч у цэнтр поля. Там ёсць зачэп ад Грачыхі. Мацяш скідае на Никопаронка. Никопаронок у адказ спрабуе Мацяшу скінуць. Не праходзіць. Коваль. І маладзечніцы мяч перахапілі. Выходзіць у сваю атаку. Альшанік на ваўкаўца згуляў. Ну і тут становішча па-за гульнёю і ад Івана Чарных. А мы будем глядзець за тым, як Станіслав Ліцко будзе пачынаць гульню пасля стандарта. Алексей Петрусевич сезон пачынаў з Маргоніі. 2 гульні за Мядзведзеў правёў і патрапіў пад камандную чыстку. У смаргонцаў, як і у маладзечанцаў, задача разыходзіцца з рэальнасцю. Таму улетку што адна, што іншыя каманды змяніліся да незнаёмасці. І пакуль што Дмітрый Ваўкавец з мячом валодае. Скідае на Велісевіча. Велісевіч падае. Шлёнкін спрабуе па воротах прабіць пад прэсінгам суперніка, але ж не атрымліваецца нічога зрабіць у гэтага нападаючага. Дарэчы, Алексей Петрусевич гэта яшчэ адзін футбаліст з гісторыяй. І у Пінску гуляў ён на пэўны час і за Валну. Таму ён далучаецца да таго ж Ягора Никопаронка, да таго ж Артёма Уласава, напрыклад, у групе футбалістаў, якія маюць перакрыжаванні ў кар'еры паміж абодвума клубамі. А з тым часам Маладзечна выходзіць у атаку і спрабуе зараз пазіцыйна штосьці прыдумаць. Альшанік. Ну, гэта занадта проста чытаецца. Сідро. Аут зарабляе на карысць сваёй каманды. І замена ў складзе Валны адбываецца. Максім Грачыха, аформіўшы 1+1, ідзе адпачываць. Ведаеце, як кажуць, Маур зрабіў справу, Маур можа сыходзіць. Дмітрый Ніжнік замест яго. Гэта варыянт ужо узмацніць абарончы патэнцыял лініі паўабароны.
Дмітрый Ніжнік гэта ўсё ж такі такі больш абаронца-разбуральнік. Але вось зараз Іван Чарных на Альшаніка гуляе. Перавод на Ваўкаўца. Той мяч прыхаваў, збросіў на Чарных. Альшанік. Альшанік. Скидка на Александра Котлярова. Зноў Котляров з мячом. Чарных. Шукаюць маладзечанцы. Шлях да ворот. Знаходзяць яго, але там рукі Станіслава Ліцко. Дарэчы, па лаўках каманд, калі прабегчыся, пачнем з маладзечна, з тых, хто там застаўся. Олег Дзіва, галкіпер, 33 нумар на яго цішотцы. 7 Богдан Левченко, 11 Александр Варанович, 17 Владислав Белашевич, 21 Матвей Соколовский, 29 Тимур Дубовик. У волны Арсений Асонов першы, галкіпер. Парушаюць у нас. Правілы гульцы волны. Александр Курадовец, 4, Данил Ткачик, 11, 19 Кирилл Ковалевич, 22 Артем Самулик, 55 Дмитрий Лесняк, 62 Станислав Балук. Гэта тыя людзі, якія у полі могуць узмацніць гульню пінскай каманды. У нас пакуль у пінчукоў усё ідзе па плане. Без бутсы застаецца у нас Алексей Петрусевич. Парушэнне правілаў ад суперніка настолькі вось жорсткае, што нават без абутку пакідае Алексея Петрусевича, футбаліст пінскай каманды. Алеш Петрусевич спакойна падышоў, сваю маёмасць забраў, апрануўся і пайшоў далей гуляць. Быццам нічога не было, разгулялі маладзечанцы стандарт, страцілі мяч. У нас што у паралельных сустрэчах БТ2 Бумпрам 1-1. Нічога там падчас другога тайма пакуль не змянілася. 86-я хвіліна ідзе. Орша Гомель 2 1-1. Ну і насамрэч такое пачуццё, што нібы Крумкач я на першую сустрэчу накаркаў, бо можа зараз забіць Бумпрам, але ж будзем сачыць. Слонім па становішчу на 41-ю хвіліну прайграе Мінску 2 з лікам 1-2. Бумпрам забівае у вароты БТ2. 87-я хвіліна. І гэта сур'ёзны выклік насамрэч атакуючай групе барысаўчан. А у нас тым часам маладзечна. Пры падтрымцы трыбун. Пераходзіць на палову поля суперніка. Альшанік. Ваўкавец. Прастрэл. Але прастрэлу нікуды. Пінчукі ў контравыпад пераходзяць. Сідро. Збіваюць Іллю з ног. Парушэнне правілаў. «58-я хвіліна у нас з вами ідзе. Пакуль што наперадзе госці. 2-1. Вось Дмітрый Мацяж зноў свае хуткія ногі ўключае. Заваладаў мячом. І рукой тут сабе падгуляў Ягор Некапаронак у барацьбе. Таму будзе стандарт прызначаны на карысць маладзечна. Гэта не 2009 год, гэта не Вільям Галас у матчы Францыя-Ірландыя, калі хто заўзятар ужо з добрым стажам памятае гэтую сустрэчу скандальную ў еўрапейскім футболе, калі Вільям Галас сабе рукой падгуляў, гол забіў вароты ірландцаў, і ірландцаў на чэмпіянат свету 10-го года не пусціў, але лепш пусціў насамрэч з тым, як французы гэтай пуцёўкай распараджаліся, пакінуўшы гэты чэмпіянат адразу ў групавым этапе. Але гэта справы мінулых дзён. Ну і як кажуць, што гол Бумпрама гэта каментатару. Але, шановне гаспадарства, я ж казаў, я як Крумкач проста накаркаў. І
У нас тим часом Андрей Альшанік будує свою атаку. Але ж сыходзіць мяч па-за межы поля. І удар ад ворот. Цікава, што калі Слонім і Мінск-2 нічога ў сваёй гульні не зменяць з пункту погляду ліку. Калі БТ-2 і Бумпрам скончаць менавіта так, і наша сустрэча скончыцца менавіта так, як яна ідзе, і калі заб'е свой яшчэ адзін гол Гомель-2, у нас кожная з сённяшніх сустрэч мае шанец скончыцца з лікам 2-1 на карысць гасцей. Вось такая вось статыстычная анамалія можа атрымацца. І ў гэтую статыстычную анамалію патрапіць наша першая ліга. Але пакуль што ў нас БТ Бумпрам 1-2, Маладзечна Вална 1-2, Слонім Мінск 2 1-2, Орша Гомель 2 1-1. І аршанцы і гамельчане толькі жоўтыя карткі там збіраюць. У нас зараз прыліў эмоцый. І маладзечанцы, атрымаўшы стандарт, пазіцыйна спрабуюць разгарнуць сваю чарговую атаку. Дмітрий Велісевіч на свайго цёзку Ваўкаўца гуляе. Ёсць перадача ў адказ. Велісевіч прабівае, трапляе ў суперніка. Велісевіч дабівае, трапляе у стойку ворот. І вось такі момант у нас зараз узнікае каля ворот Валны. Ух ты, просто. Александр Катляроў яшчэ Яўгена Наумова на размову выклікае. Эмацыйна. З арбітрам размаўляе вопытны паўабаронца. Крайні нападаючы, крайні абаронцы. Ну, в прынцыпе, Александр Катляроў вароты пастаў, ён там гуляць будзе. Ну, у нас тым часам рыхтуецца аут на карысць Валны. Азам Раджабаў. Закидывае мяч наперад, але там Алексей Петрусевич, Егор Імеракоў. Выбівае мяч па-за межы поля, трапіўшы ў суперніка. Ну, насамрэч, да, яшчэ адной неспадзяванасці заўзятараў Маладзечна. Другі гол у вароты БТ-2 у складзе Бумпрама забівае ураджэнец горада Сонца і былы футболіст Маладзечна, дарэчы, Марк Тычко. І гэты гол Марка Тычко дазваляе Бумпраму абысці якраз Маладзечна ў турнірнай табліцы. У нас тым часам чарговае парушэнне правілаў. І Дмітрый Ніжнік, пайшоўшы наперад, зарабляе гэты стандарт для сваёй каманды. Ягор Никіпаронак у нас каля мяча, але там падыходзіць Кірыл Палхоўскі. Памятайце, пэўную колькасць тураў таму Кірыла Палхоўскі забіваў ударам са сваёй паловы поля. Таму у чым, а у гарматным стрэле гэтаму абаронцу не адмовіш. У нас Ягор Никіпаронак таксама добры майстар стандартаў. Ну і такая сітуацыя ў табліцы. Вална пры перамозе выйдзе на 5-е месца. Пункты яе будзе аддзяляць ад ліды. Никіпаронак прабівае, трапляе камусьці у твар у стойцы. Падбор за маладзечанцамі, яшчэ парушэнне правілаў. Жоўтая картка у нас для Ярослава Арашкевіча. На 6-е месца звальваецца Слонім пры сканчэнні гульні так, як яна скончыцца тут у Маладзечні і у Слоніме. На 8-е месца выйдзе Бумпрам, 9-м застанецца Дынамо Мінск-2. На 10-е уздымецца Мінск-2, на 11-е месца зваліцца Маладзечна. У турнірнай табліцы 12-й будзе Орша, 14-е месца будзе займаць Гомель-2 пры ўсіх раскладах.
калі ўсё скончыцца так, як яно ідзе. У нас тым часам валодаюць мячом футболисты Молодежна. Алексей Петрусевич. И разгортваецца атака маладзечанцаў. Просяць пенальці пасля гэтага стыку. І волна у адказ таксама ляціць у атаку. Мацяж на некалькіх супернікаў дрыблінгу ідзе. Скідае на ніжніка. Той далей на Никопаронка. Никопаронок прострельвае. Ну і тут становішча па-за гульнёй будзе зафіксавана. Кірыл Палхоўскі занадта блізка да ворот апынуўся. Прокапчук. Даходзіць перадача да Рашкевіча. Зноў Рашкевіч. Хацеў памыліцца, але не атрымалася. Станіслав Ліцко валодае мячам, але там у нас будзе невялічкі перапынак на вадапой. Бумпрам і БТ-2 сваю сустрэчу скончылі 2-1. Ну і пакуль што вось Орша і Гомель-2 не жадаюць далучацца да нашага перформанса. Адпачываюць каманды, п'юць ваду, атрымліваюць таксама пэўныя парады ад трэнерскіх штабоў. І будзем глядзець за працягам сустрэчы. Усе на поле вяртаюцца, но сустрэча будзе пачынацца са стандарта на карысць валны. Зарабіў яго Ярослав Арашкевіч. Ну і што цікава, насамрэч, толькі 2 замены. Пакуль што да 67-й хвіліны скарыстаў Андрэй Прокапюк, а яго калега Юрый Пунтус ужо скарыстаўся 4 ракіроўкамі з 5. Прытым, што пакуль з новых гульцоў, якія выйшлі на поле, дакладна ў яе ўвайшоў хіба толькі Дмітрий Ваўкавец. Ну і Алексей Петрусевич у абароне таксама дапамагае, але наперадзе Дмітрий Ваўкавец, ну, самы яскравы такі, бянтэжыць час ад часу ён абарону сваіх супернікаў такімі вось вылазкамі. Ну, а потым мы з вами паразмаўляем пра тое, што чакае каманда ў наступных турах. Пакуль паглядзім за гэтай барацьбой за мяч. Ну, ўсё ж таки не атрымаецца у нас перформанса з усімі перамогамі гасцей з лікам 2-1. Другі гол у вароты Гомеля-2 забівае Орша. Дмітрий Тихаміраў з перадачы Мікіты Вехцева выводзіць прадстаўнікоў віцебскага рэгіёну наперад. Но у нас тым часам няма парушэння правілаў тут. Ну і зазірнем у каляндар. У наступны тур. Але паглядзім за гэтай атакай Маладзечна паралельна. Валодаюць мячом маладзечанцы. Коваль. На Велісевіча згуляў. Той супрацьніжніка. Велісевіч знаходзіцца Альшаніка. Той зноў на Дмітрыя. Зноў Альшанік. Занадта моцна аддае, і Велісевіч да мяча не паспявае. Што тычыцца наступнага тура, Маладзечна чакае далёкая выправа. Якраз туды ў Віцебскую вобласць на сустрэчу з Оршай. Што тычыцца валны, то
Команда Андрея Прокопюка вертаецца на родны стадыён Пінскай акадэміі футбола, дзе будзе прымаць футбольны клуб Юнікс Лабс. Юнікс Лабс, дарэчы, як і ў першым коле, перамаглі Самаргонь. І, дарэчы, вот цікава, каманда, якая месцілася ў другой палове турніру табліцы першай лігі, каманда, якая вылецела з вышэйшай, у асабістых сустрэчах маюць агульны лік 0-5 на карысць менавіта прадстаўніка першай лігі. Ваўкавец. Чарных. Іван, дарэчы, не вельмі заўважны стаў у другім тайме. Мацяш тым часам добра ўсё рабіў, але ж не хапіла раўнавагі Дмітрыю Мацяшу у гэтым эпізодзе. Але так добра прапускаў сабе ж за спіну, каб забегчы за спіну абаронцу. Ваўкавец прабівае, але ж трапляе у баннеры за межамі поля. Кропка апоры. Атрымлівае свой удар. Ну, а мы далей глядзім. Іван Чарных забягае ў штрафную, чапляецца за мяч, але там Азам Раджабаў добра дзейнічае. Барацьба. Палхоўскі запальвае свечку над полем. Коваль. Ёсць скидка на Альшаніка. Перадача надалей на Коваля. Коваль вельмі высока уздымаецца, гуляючы такім вольным мастаком. Петрусевіч застаецца адпрацоўваць за сябе і за таго хлопца. І Маракоў. Падача. Ліцко сутыкаецца з Іваном Чарных. І жоўтая картка для крайняга нападаючага Маладзечна за атаку на галкіпера. Александра Клёнкіна мы зусім не бачым апошнія хвілінак 10. Ён выйшаў на поле, ствараў адразу добры эпізод, ну і потым кудысьці ён знік. Хто апошні бачыў, калі ласка, прыйдзіце да нас на каментатарскую пазіцыю са звесткамі пра гэтага нападаючага. У нас тым часам Станіслаў Ліцко атрымаў дапамогу. І будзем глядзець мы за наступнымі падзеямі нашай гульні. Яўген Наумаў, галоўны рэферы нашай сустрэчы, падказвае Ліцко, адкуль патрэбна мяч уводзіць, і падвойная замена будзе рыхтавацца у Піншукоў. Ну а тым часам не паспявае да мяча Александр Клёнкін. Ліцко моцна наперад мяч уводзіць. І хто у нас з'явіцца на полі? Кірыл Кавалевіч адзін з запасных. Ну і хутчэй за ўсё, калі я добра ўсё бачу, Артём Самуйлік. Гэта замены на ўзмацненне атакі. У нас тым часам добра гуляю ў падкаце хтосьці з маладзечанцаў. Шлёнкіну трэба адкрывацца, чакаць перадачы. Ну і вось падвойная замена. Ярослав Арашкевич ідзе адпачываць, і ўсё ж такі не Самуйлік. Усё ж такі Дмітрый Лесняк з'яўляецца ў нас на полі. Ну і замена нумар 2. Гэта сыход, калі ўсё добра бачу, Артёма Уласава.
А вось замест яго ўжо можа з'явіцца і Кірыл Кавалевіч. Але будзем глядзець зараз. Артём Самуйлік выйшаў і Дмітрый Лесняк. Самуйлік памяняў у нас, бо так не вельмі добра паказалі, не Уласава. Самуйлік памяняў Мацяша. Па пазіцыі замена. Ну і Лесняк закрывае пазіцыю з краю. У атацы у абарону змяшаецца Артём Уласаў супраць свайго экс-камандніка Ягора Еміракова. Ён будзе дзейнічаць. І вось все ж таки так. Лесняк, Самуйлік выйшлі. Арашкевіч і Мацяш пайшлі адпачываць. Даніла Трацяк дэманструе палявым гульцам, што можна і Жагабаніту прадэманстраваць, што ён так умее, а яны што не. Ну, мы працягваем. Сачыць за спробамі Маладзечна ўсё ж таки вярнуцца ў гэтую гульню. Петрусевіч. Пінчукі гуляюць па ліку насамрэч, хаця з перавесам у адзін мяч не тое, каб патрэбна гэта рабіць. Ну і бачым мы на табло, што тэмпература ў нас пайшла ўсё ж таки зніжацца, але ўсё яшчэ афрыканскія значэнні. Плюс 33. А я вам нагадаю, палова 8-га вечара. Вельмі спякотна на Беларусі. Цяжка футбалістам. Вы просто не пазайздросціш. Еміракоў, прастрэл. Ва Уласава трапляе, сыходзіць мяч на вуглавым. І рыхтуемся мы да чарговага стандарта. Падача ад Велісевіча. Прабівае хтосьці з партнёраў, але робіць гэта недакладна. Станіслав Лецко ўсё бачыў. І будем глядзець за працягам нашай сустрэчы. Перахапілі маладзечанцы мяч. Пасля вынаса галкіпера. Вымушаныя пінчукі правілы парушаць. Разгулялі гаспадары стандарт. Коваль. Еміракоў. Альшанік зноў Еміракоў. Еміракоў штрафной супраць яго Уласаў. Уласаў там коштам сваёй раўнавагі ужо ратаваў каманду. Ну і Артём Самуйлік незадаволены партнёрамі, што просто выносілі мяч па-за межы поля. Ну і тут у ролі болбоя Даніла Трацяк адпрацоўвае. Пабег адзін з хлопчыкаў за мячом, які далёка паляцеў. Но Даніла Трацяк партнёрам дапамагае хутчэй мяч у гульню ўводзіць. Ну, сучасны галкіпер, ён павінен усё ўмець. Чарных скідае пяткай на Катлярова. І ў руку трапляе мяч футбалісту Валны. Таму пенальці. Пенальці прызначаецца ў вароты Пінчукоў. Усё дакладна. Усё было бачна. Андрэй Альшанік будзе дзейнічаць супраць Станіслава Лецко. Лецко незадаволены. Але, ну што ты тут зробіш? Вар няма. Таму галоўны ў нас закон — это Яўген Наумаў. А ён усё бачыў. І зараз Андрэю Альшаніку застаецца толькі забіць, што ён і робіць. 2-2 у нас становіцца лік.
Хотелося сказать 2-2 на карысць Маладзечна. Ну і вось вяртаюцца ў гульню. Гаспадары поля ціснулі, яны ціснулі і ўсё ж таки даціснулі. Да гэтага гола гуляць яшчэ 10 хвілін. І зараз Юры Пунтус і яго асістэнты камандзе падказваюць, што трэба ісці наперад. Два-два у нас у Маладзечні. Андрей Альшанік перадае прывітанне Максиму Грачыху з першага тура. Дэманструе, як трэба забіваць пенальці. Ну, а Станіслав Ліцко, якім б не быў профі па гэтым паказчыку, па адбіццю 11-метровых, але ж паляцеў у іншы кут і не здолеў камандзе дапамагчы. 2-2 у нас з вами. И Андрей Альшанік рыхтуецца у штрафную закидывать з аута. Эмоцыйны пад'ём зараз на гарадскім у Маладзечне. Адбіваюцца піншукі. І Міракоў на падборы. Няўдалая скидка. Ніжнік. Уласаў. Ніжнік. Збіваюць Ніжніка з ног, але па правілах. Велісевіч. Аддае перадачу на партнёра. Гэта Коваль. Ён ужо ў абарону, такое пачуцце, не вяртаецца. Альшанік падача. Коваль падбор. Знову Альшанік. Зноўку падача. Кірыл Палхоўскі першы на мячы. Аут на карысць Маладзечна. Александр Катляроў, чалавек, які зарабіў пенальці, будзе выконваць гэты стандарт. Закінуў дакладна. Партнёры прабіць не здолелі. І вось падача. Ваўкавец не здолеў выйграць барацьбу за мяч. Уласаў. Выпускае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Маладзечна. 83-я хвіліна у нас ідзе. 2-2. Ваўкавец. Скидае наперад. Александр Шлёнкін паскараецца да мяча. І не паспявае яго працаваць. Станіслав Ліцко. Мяч усталёвае. Паляцела па трыбунах Мола-Мола. Закид у бок Уласова. Той шапляецца галавой за мяч. Але ж робіць гэта ўжо па-за межамі поля. Альшанік. Мацнейшы закид наперад. Там Шлёнкін. Пакуль такое пачуцце, не прызвычыўся ён да маладзечанскага газона. Аддае перадачу на партнёра. Катляроў. Далей Велісевіч. Падача. Александр Катляроў зноў штрафную скідае. Дмітрый Ваўкавец адзіны. Ну і зараз арбітр паказвае, што ніякага пенальці ў эпізодзе не будзе. Будзе толькі вуглавы. Дмітрый Велісевіч заводзіць трыбуны. Паказвае, што патрэбная падтрымка маладзечанцам. І рыхтуе падачу. На далёкую мяч ідзе Станіслав Ліцко. Там яго забірае. Прычым забірае коштам пашкоджання. Мяч Станіслав Ліцко. Ну, патрэбна дапамога медыкаў галкіперу. А маладзечанцы незадаволеныя. Здаецца ім, што цягне час Станіслав Ліцко. А ці гатовы Арсеній Асонаў, калі што?
з'явіцца на поле, калі Станіслаў Ліцко не здолее гэтую самую гульню працягнуць. Атрымлівае галкіпер патрэбную дапамогу. І што ў нас, дарэчы, з пункту погляду статыстыкі, апошні раз Вална і Маладзечна гулялі ўнічыю ў 2023 годзе. Было гэта ўвосень, у кастрычніку 23-го, у 28-м туры першай лігі сезону 2023. І тады таксама згулялі яны 2-2. Тым часам у нас Дмітрый Ваўкавец скідае на Ягора Еміракова. Еміраков падае. Мяч сыходзіць па-за межы поля. Ігор Модзіч, Глеб Гулецкі забівалі ў складзе Маладзечна. Максім Гарадчыка адзначыўся дублем у складзе Валны. У прынцыпе, калі глядзець з 2008 года, то вось гэтая сустрэча 23-го адзіная, якая скончылася нічыей. Альшанік аддае перадачу на Чарных. Чарных паляцеў штрафную. Але там Палхоўскі адпрацоўвае супраць маладога вінгера. Коваль. Зноў Ілля Коваль з мячом. Еміракоў. Парушэнне правілаў з боку Еміракова супраць Уласава. І просіць Дмітрый Ніжнік Балбоя хутчэй мяч даваць. Ніжнік праз Раджабова адгуляўся, атрымаў перадачу ў адварот. Маладзечынцы перахапілі. Петрусевіч згуляў на Велісевіча. Ёсць перадача на Александра Шлёнкіна. І як зараз выходзіць з варот Станіслаў Ліцко. Просто брава, можам сказаць, галкіперу. Ратуе ён сваю каманду ад трэцяга прапушчанага. Ну і Андрэй Альшанік захоўвае мяч для сваіх партнёраў. Александр Катляроў далей на Івана Чарных. Каціць Чарных. Парушае правілы. Адмахнуўся на развароце у твар суперніку. Ну а мы нагадаем, што Івана Чарных уже ёсць жоўтая картка. Таму трэба быць асцярожней. Орша вядзе 2-1, Слонім прайграе 1-2. Ну і вось у нас рыхтуецца мяч у гульню увесці Станіслаў Ліцко. Ляціць па трыбунах актыўна Мола-Мола. Ну і з такой падтрымкай я не ведаю. Трэба горы проста зварочваць. Як жа сёння заўзеюць у Маладзечне. Асабліва пасля таго, як каманда зраўняла лік. Бо заўзятара не падманеш. Яны ўсё добра бачаць, што Маладзечна б'ецца, што Маладзечна гуляе. І хочуць, каб гэтая гульня ўсё ж такі скончылася перамогай іх каманды. Ну а нас тым часам Вална у сваю рэдкую атаку пасля прапушчанага гола ідзе, зарабляе аут. Азам Раджабаў. Будзе ўводзіць мяч у гульню. Раджабаў, моцны закід. Самуйлік зачапіўся. Еміракоў яго спрабуе адштурхнуць ад мяча. Ну гэта парушэнне правіл. Гэта ўжо нейкія адзінаборствы ад Ягора Еміракова. Проста, як казаў калісьці мой калега Міхась Гарнак, безбілетнага пасажыра проста выкінуў з агульнага транспарту.
Ну, у нас тим часом стандарт. Ягор Никопоронок каля мяча. Ён падае мякка. На ближайшей стойцы маладзечанцы. Ваўкавец. На Альшаніка скідае. Той зноў на Дмітрыя. Альшанік. Няўдалая перадача. Азам Раджабаў. Гуляе наперад. Самуйлік. Самуйлік за мяч не зачапіўся. Коваль супраць яго. І удар ад ворот. Пайшоў у нас ужо дададзены да другога тайму час. І 4 хвіліны мы будзем назіраць за гэтым матчам па-за межамі асноўных 90. Маладзечанцы ў сваёй атацы. Прастрэльная перадача. Яе не даюць замыкнуць абаронцы Валны. Ну і піншукі выходзяць у сваю атаку. Збіваюць з ног Уласова. Зноў жа і Міракоў няправы ў эпізодзе. А у нас разгулялі адразу свой стандарт. Піншукі, удар здалёк. Трацяк адбівае перад сабой. Браво, Даніла Трацяк. Не чакаў ён такое пачуццё гэтага стрэлу. Склаўся проста як цыркуль. У нас яшчэ одно парушэнне правілаў. І маладзечна будзе адказваць стандартам на стандарт. Але, шаноўнае гаспадарства, як бы гэтая гульня не скончылася, наша футбольнае свята працягваецца ўжо сёння. А 21:30 подача. Але не подача, а 21:30 подача. 19:49. Сёння 21:30 нашыя беларускія прадстаўнікі ў Еўракубках працягнуць свой шлях. МЛ Віцебск будзе гуляць з чэмпіёнам Боснії і Герцагавіны, футбольным клубам Борац Баня Лука, прадстаўнікамі, дарэчы, аўтаномнай Рэспублікі Сербскай. Ну а мінская Дынама будзе прымаць цяжкае для сябе выпрабаванне паўфіналістам Лігі Еўропы сезона 25-26 партугальскай Брагай. Зазірніце на трансляцыі нашых еўракубкавых байцоў, падтрымайце што МЛ, што Дынама, нягледзячы на ўсе клубныя перавагі, на ўсю любоў ці не любоў да гэтых двух каманд, гэта тыя, хто робяць нам справу у рэйтынгу УЕФА. Таму а 21:30 абедзве каманды гуляюць. Ну і што тычыцца далейшых футбольных вялікіх падзей, то 16 жніўня ў Магілёве адбудзецца фінал Кубка Беларусі сярод жанчын, дзе мясцовы Дняпро будзе гуляць футбольным клубам Мінск і паспрабуе пры родных трыбунах сапраўдную сенсацыю стварыць. Таму таксама паглядзіце і на дзяўчат. Там таксама прыгожа. Ну, у нас апошняя хвіліна дададзенага часу. Гэты дададзены час у нас прайшоў пад знакам стандартных становішчаў. Маладзечна яшчэ адну магчымасць для атакі мае. Ну і калі зараз гаспадары заб'юць, проста ўсё піва, ўся валяр'янка і ўвесь валідол будзе выпіты ў маладзечне. Канешне, ні да чога не заклікаем, але сёння, калі маладзечна ўсё ж такі здолела вырваць перамогу, усе магчымыя напіткі ліліся брэкамі. Ну, рэкі ў Беларусі пад гэтую спякоту абмялелі, таму гэта была б, магчыма, самая паўнаводная рака у нашай краіне. Ну, а тым часам Вална спрабавала сваю апошнюю атаку разгарнуць. Ну і на гэтым ўсё. Ні нашым, ні вашым атрымліваецца 2-2 у супрацьстаянні Маладзечна і Валны. Гэта была сапраўды цікавая сустрэча каманд, якія сапраўды былі вартыя адна адной, і нягледзячы на тое, як ішла гульня, як і каго вы падтрымлівалі,
падтрымлівалі. Абедзвюм камандам, усім футбалістам вы павінны былі сказаць дзякуй. Гэта быў сапраўдны футбольны фестываль, футбольнае свята у Маладзечні. Сыходзяць заўзятары, яны хутчэй за ўсё не расчараваныя, хаця 3 пункты ад Маладзечна даволі лёгка сплылі яшчэ ў першым тайме, але характар у гэтай каманды знайшоўся, каб усё ж такі у другой палове усё пераламіць, усё зрабіць як трэба і лік зраўняць. 2-2, Маладзечна і Вална обмениваются пунктами. Ну а мы с вами будем обмениваться развітаннями. Развітывается с вами комментатор АБФФ Иван Мицкевич. Сустрэнемся с вами на матчах вышэйшай першай жаночай ліг, таксама Кубку Беларусі. Таму глядзіце за беларускім футболам, бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо поедем дадому да хаты. Сустрэнемся на беларускім футболе, а пакуль да пабачэння.